сям'я Богом моцная. Христос воскрес! Сапраўды воскрес! Паважаныя радыёслухачы, вітаем вас, вітаем у праграме «Сям'я Богом моцная». Сёння да нас у студыю прыйшлі госці Віктор і Аня Місан. Калі ласка, прадстаўцеся, адкуль вы? Ну, что сказать. Мы живем у Минску, в Новой Боровой. Мы уже в суженстве 5 год. Вось, у нас есть цудоўная дзяўчынка, наша прынцэса, якая тут за окном глядзіць на нас. Ну так. А раскажыце, як выхоўваеце вашу прынцэсу? Так, уже Вітька так сказаў, што прынцэса. Як паказваеце вобраз Бога? І колькі гадоў, удакладніце, колькі гадкоў дзіцяці? 3 гады, ну уже амаль 3,5. Угу. Слухай, ну такое пытанне пра выхаванне, это, конечно, пытанне такое ось просто аб'ёмнае, да? Напэўна, перш трэба сказаць, што мы не выхоўваем яе ў тым, што трэба хадзіць у касцёл, трэба там маліцца. Ну, як бы, ось менавіта слова «трэба» у нас, няма, да? Не, яно ёсць, але яно ідзе, як бы, пасля таго, чаму гэта трэба. Да? І, мы стараемся, скажем так, растлумачыць, да, ось, чаму мы зараз ідзем у касцёл, да? Там, напэўна, там хтосьці захварэў, да, памаліцца, каб пан Бог дапамог, ці там яшчэ там якая-небудзь патрэба, ці проста адудзячыць пану Богу за гэтую нядзелю, да? Ці, напрыклад, што ў нашай мамы што-небудзь там атрымалася, смачны абед які-небудзь, да? Падзякаваць пану Богу за... Да. Хочу дадаць, што быў такі час, прабачце, ласка, у мяне памерла бабуля, і гэту бабулю, сваю прабабулю, яна добра ведала. Прыязджалі і бачыліся. І вось якісьці час мы хадзілі да касцёла на імшу, і яна пастаянна кажа: зараз будзем маліцца за бабцю. Да. Так усведамляла? Так. Кожны раз, калі мы хадзілі, мы маліліся за бабцю. Пару месяцаў такое было. Да. Цяпер ужо ўсё, спакойна, пасля смерці вось гэты час быў такі. Так, з такім усведамленнем, з якой мэтай, так? Так. Цікава, што у нас мы калі пачынаем кушаць, да, там у нас як бы малітва ідзе кароткая, і на пачатку я маліўся, так? Потым пачала ўжо Яна маліцца, вучыцца Ян, да? І зараз у мяне недавно быў дзень народзінаў, і была вельмі цікавая сітуацыя. Мы на мой дзень народзінаў забыліся памаліцца. Прыйшлі госці, госці праваслаўныя, католікі розныя. І як бы, мы забыліся памаліцца, як ёсць, да? Ведаеце, памалілася такі адна Яна. Яна, для нас это было так цікава, што, она навучылася малітве, да? Так. І, цікава. Вось, таму як мы выхоўваем, Аня? І з памылкамі таксама. Пазней гэта ўсё перадумваеш і ўжо робіш свае вынікі, так. І я трошкі так пачала цяпер чытаць кнігі, таму што разумею, што часам ад таго, што многа працы, розныя думкі ў галаве і ўсё паспець, часам это пераўтамляемасць, яна дае сабе знаць, і выліваюцца розныя такія негатыўныя эмоцыі, часам выліваюцца на Яне. І таму пачала чытаць кніжку, мне вельмі падабаецца, і раю таксама іншым бацькам пачытаць, называецца на рускай мове «5 путей к сердцу ребенка». Да, есть еще 5 путей к сердцу подростка. Вось. З псіхалогіі. Так, і там больш гаворыцца менавіта пра любоў, пра тое, што паказаць дзіцяці гэту любоў, вось, і зразумець, якім спосабам дзіцё больш разумее любоў бацькоў. Вось, там ёсць розныя 5 спосабаў, гаворыцца пра 5. І таму, як бы так, трошкі так надае
і стымулу і жадання штосьці змяніць і яксьці па-іншаму паглядзець. Так, так. І нават былі такія невялічкія вынікі плёны, таму што быў час штосьці я так магла вельмі рэзка рэагаваць на розныя там яніныя капрызы і там падобнае. І яна у нас уже 3 гадкі, уже даволі дарослая дзяўчынка, і ўжо даўно ходзіць на гаршок, у туалет сама. Так, так. А гэта быў час, што яна пачала проста сікаць там у штанішкі. Так, так. І я зразумела, што гэта пэўна ад таго, што не хапала такой маёй цалкам маёй альбо віцінай увагі бацькоў. І такім чынам яна гэта на сябе так праяўляла на сябе. Аня мае на ўвазе, што менавіта ўвагі не то, што вось там Яна, там пагуляемся, а менавіта от ты калі цалкам адданы дзіцяці, да, вось на паўгадзіны, на гадзіну, Так. ты з ёй, да? Ты не там з Янай, ты і потым дзе-небудзь адказваеш у тэлефоне, там ці ты з Янай і штосьці там робіш там на кухні, да? Я зразумею, про що ти кажеш. У нас таке є правило 15 минут для кожного, 15 хвилин для дитяті. Та у нас 3, кожному по 15 минут, це 45 вже, да? Ну і ми так само цілком абстрагіруєшся від телефону і робиш тое, гуляєш у тое, що подобається менавіта дитяті, да? Що ён там проситься, мама, шахмати, значить шахмати, рисування, значить малювання, просто, значить малювання. Просто цікаво тое, що можа колькі Я пачала чытаць эту кніжку, Так. там штосьці ўжо для сябе зразумела, па-іншаму пачала да Яны адносіцца, яксі так па-добраму з ёй размаўляць і вось гэты час прысвячаць так ужо Так, так. асознана. І ўсё. І зноў рэзка ўсё это перастала і Мяняецца стала на свае так, да. на свае все полкі ўсё стала. Так, цудоўна, што ёсць такая літаратура, што так вельмі ты пэўна шукала адказаў, пэўна шукала і, канешне, пан Бог даў. Ну і ці не галоўнае гэта навучыць дзіцяці любіць, так? Галоўныя нават нашы запаведзі Божыя, 2 запаведзі, што любіць Бога ўсім сэрцам і любіць бліжняга, паказаць эту любоў не больш такую, там таксама трэба задумацца. Ці трэба ісці ў касцёл таму, што трэба, і бацька сказаў, ці таму, што любім все-таки. Любім Бога, любім бацькоў. Сашка. Добра. Хацеў бы да цябе, Віктор, звярнуцца з такім пытаннем. Ведаю, што часта удзельнічаеш у мужчынскіх рэкалекцыях. І неаднаразова мяне запрашаў. І хацеў бы задаць такое пытанне. Для цябе асабіста, як узмацняе тваю веру гэтай рэкалекцыі, якім плён дае табе гэтая рэкалекцыя як для мужчыны, так і для твайго сужанства? Так, па чарзе. Добра. Першае, гэта вельмі цудоўная, вельмі выдатная, яшчэ много эпітэтаў можна сказаць ініцыятыва. Ініцыятыва это не моя, конечно, это ініцыятыва это Владислава Волоховича. І ведаеш, мне цяжка табе сказаць про духоўнае ўзрастанне, да? Ну вот сапраўды я не магу сказаць, што я там, калі я удзельнічаю на рэкалекцыях, што я там узрастаю і становлюся там духоўным гігантам, да? Але ж пытанне проста ідзе ў тым, што мне яны асабіста вельмі падабаюцца, таму што на цяперашні час у касцёле так, што большасць жанчын у касцёле, да? І ведаеш, як бы мужчыны, яны як бы іх, ты так паглядзіш, адны жанчыны, да, як бы, вельмі добра, што жанчыны, яны як бы, і вось эту большасць жанчын, яны перадалі веру, да, калі это савецкія часы былі, калі, усе тыя цяжкасці былі, да, вось пра жанчын это як бы прайшло, да, у асноўным, па факту. Але ж, як бы, па факту глядзіш, што мужчын, не вельмі много, да. І вось хочацца, ведаеш, проста, але ў мужчын ёсць такія свае пытанні, розныя пытанні, да, і якія хацелася б там, прагаварыць штосьці, да, як бы падзяліцца, да, ось проста у кампаніі менавіта мужчын, да, не трэба там ні жанчын, там, ні дзяцей, да, вось. І вось у Владислава была такая ідэя, да, і як бы, нам яна спадабалася. І
І цікава ідея ў тым, што гэта не тое выглядае, як, скажем так, ось рэкалекцыі, калі ты прыходзіш і слухаеш, да, там потым перапынак, ты зноў як бы там штосьці слухаеш, а гэта такое ўсё ідзе як бы у руху, да? Дынамічны такі час. Дынамічны час, да. Напрыклад, ось апошнія гады, ось да гэтага коронавіруса, мы ездили, это все вандроўкі. То есть это основным реколекция это вандроўкі, да? И вандроўкі там были у Псково-Печорской лавре, да, там, ну, Козельск, Оптина пустынь. Памятаешь, як мы? Конечно. Ну, слухай. Вось. І Золотыя часы. Да, і просто для мяне гэта такі, ведаеш, гэта час, калі ты у асяроддзі мужчын хрысціян, да, якія таксама думаюць пра свае сем'і не з пункту гледжання, як зарабіць грошы, да, і паехаць там, не ведаю, куды-небудзь адпачыць, да, вось, а з пункту гледжання яшчэ, ну, які думаюць яшчэ пра сям'ю, пра Бога, да, у якіх таксама ёсць праблемы, якія, да, якія могуць чымсьці падзяліцца, і адначасова гэта калі ёсць святар, да, той же самы Уладзіслаў, ён багаслоў, да, ён, ну, просто, ну, профі. Так, видно, ён выкладае... Так, ой, ты на кірунку, да, і ён таксама, як бы, ну, як бы, дапамагае, да, кожны дзень імша. Нават калі мы былі там у Расіі, да, у нас, можа, там не кожны дзень, але у нас таксама была імша. Да, вот, дзе мы маглі, там была імша. Мы, помню, приехалі, я не ведаю, які это горад быў, да, але там у этом, калі былі в Псково-Печорской лавре, то, можа, там адзіны касцёл, там, я не ведаю, на якой тэрыторыі, да, нас святар просто, там, польскі святар запрасіў, ну, вельмі так сардэчна, ты так адчуваеш, першы раз бачыш чалавека, а ён, як бы, ну, табе дае месца, да, і, ну, калі ласка, прыходзьце, ён быў просто... Так радуецца, што столькі мужчын-католікаў у святыню. Ну, калі мы... Звычайна, жанчыны. Калі мы толпой такой заходзім, то это ж такі адразу ўсе, да, то есть, ну... І, ось, і мне гэта вельмі, як бы, ну, ляжыць на душы, да, вось, і... Ну, заўсёды, ведаеш, калі ты вяртаешся, ну, як бы, менавіта з такога, да, для мяне это такі, ведаеш, як сказаць, полурэкалекцыі, полуадпачынак. Вось менавіта для мяне, да. І ты заўсёды такі троху і фізічна, ну, прайшлі многа, да, многа чаго пабачылі, праехалі, да. І яшчэ духоўна, таму што былі, ну, размовы, да, на розныя там лекцыі дзівіна, да, розныя, ну, такія, таксама, ну, не то што лекцыі, просто размовы, да. І яшчэ, як бы, ну, і плюс ты ў кампаніі, ну, людзей таксама, ну, цікавых, аднадумцаў цікавых людзей. Вось, і таму, як бы, ты прыязджаеш, як бы, ну, штосьці ці бярэш, да, ці, ну, і такі, ты нібы і адпачыў, і не пабыў на рэкалекцыях, да, вось, цяжка это ўсё так вось, як бы, сумясціць, але гэта не такія рэкалекцыі, як усе яны ўспрымаюцца, як от сапраўдныя рэкалекцыі, да. Трошкі, ці, напрыклад, мы паехалі, да, ці, ведаеш, паехалі на байдаркі, да, а чаму не, як бы, не сумясціць байдаркі і рэкалекцыі? Ну, цікавая ідэя, да, са святаром на байдарках, ну, слухайце, да, там пагроб, ведаеш, калі я за кампом сяжу, там, ведаеш, што для мяне пагребсці это ўжо вельмі добра, да. Смена абстаноўкі, смена працы. Да, да, і, ну, why not, ну. Так, так. Ганна, пытанне да цябе. Ці адчуваеш, што муж вяртаецца з рэкалекцый іншым, можа лепшым, можа так змянёным, са змянёным сэрцам? Давно гэта было, але не, бачна, напэўна, не напэўна, а бачны энтузіазм, якась такая радасць, не толькі знешняя, але і ўнутраная. Так, ну і многа сіл штосьці рабіць, змяняць. Заўсёды такія розныя рэкалекцыі, яны як такі, як даюць запал штосьці змяніць у сваім жыцці. І якісьці час гэты запал, пакуль агонь гарыць, хочацца дзейнічаць. Таму я з радасцю адпраўляю на рэкалекцыі, нават Вось это правда, да. Нема сумніву.
там ніколі не думала. А ты охотно отпускаешь Витю? Так. Заўсёды. Так, таму што я ведаю, што гэта яму паслужыць на карысць. Мы, жанчыны, як бы так, Богам так створаныя, што ў нас сэрца лежыць да дзяцей. А мужчын таксама, але мужчынам патрэбны гэты час пабыць самім, пабыць у іншым асяроддзі для таго, каб ізноў штосьці ў сям'ю прыносіць і падымаць, будаваць. Варушыць, так. Віця, такое пытанне да цябе. Як вось запрасіць на такія мужчынскія рэкалекцыі, каб гэта было без прымусу, без гвалту? Вось жанчыны з лёгкасцю заўсёды ўдзельнічаюць, да? І так, каб гэта было без прымусу з боку жонкі. Вот я ездзіла, і ты едзь. Ідзі вот і рабі. Якісь парады. Як парада, да. Ну, ведаеш, як тобі сказати? Я нормально сижу. Ведаеш, ну, заўсёды, калі ты штосьці ведаеш, кагосьці валачэш куды, там, да, ну, я памятаю, як я сваю сястру завалок на рэкалекцыі айца Джеймса ў Ройсе, гэта, можа, было гадоў 5 назад. Да, можа, болей, да, болей, чым 5 гадоў, можа, 7-8. Ведаеш, так, гэта патрабавала вельмі двоюродную сестру, патрабавала вельмі многа намаганняў, да, і, ну, конечно, былі добрыя вынікі там, да, для сястры, на многа чалавек, ну, паглядзела на многае іншымі вачыма, да, зрабіла высновы, але, як бы, гэта было, як бы, валок, это, ну, добра, што былі вынікі. Ведаеш, я як бы заўсёды, ну, як бы я стараюся, ну, не заўсёды, можа, але стараюся падыходзіць з пункту гледжання, я расказваю, ну, як бы пра сябе расказваю, да, нешта спадабалася, што не спадабалася, без розных, там, ведаеш, штосьці не даскажу, ці там ужо штосьці там приукрашу, да, ну, просто говорю, там цікаво, да, пашлі пагребём байдаркі, як бы, ну, там у бані пабудзем, ну, як бы і імша ў нас будзе, і як бы і это будзе там, ну, цікава, прадумана, ну, разумееш. Так, вось тут такое пытанне. Ці цяжкія нашы мужчыны беларускія, цяжкія на пад'ём? То есть ты запрашаеш кагосьці са знаёмых сваіх і вось, ну, зразумела, сваім прыкладам, да, ты дзелішся сваімі ўражаннямі. Ну і это адгукаецца ў сэрцах вось тваіх сяброў, мужчын? Ну, я б не сказаў бы менавіта, што беларускія мужчыны цяжкія на пад'ём, да. Я б тут не гаварыў бы именно пра беларускія, там ці іншыя мужчыны, да, просто кожны чалавек розны. Ну, вось я тут да нашага парафіяніна падышоў, яму гавару, як бы, слухай, давай, як бы, ну, такое ёсць, ён такой, давай, калі? Ну, так. Як бы ён ужо, хоць заўтра, разумееш, да? Ну, зразумела, там, ну, у яго адна сітуацыя, напрыклад, да, у сям'і. Там ёсць сітуацыя, калі там многа дзетак, там, ці яшчэ што, ну, і там, з працай пытанне, да? Але, ну, я б не сказаў бы, што яны, ну, менавіта, што менавіта цяжкасць на пад'ём. Ну, тут просто, калі у тебя атрымліваецца, да, і ты бачыш, што это, ну, як бы цікава, ну, як бы, в прынцыпе, гэта не зашкодзіць там для тваей сям'і, да, што там яны там не страцяць бацьку там на 3-4 дні, там, да, і маці там не будзе, не знаю, уся як там у мыле, да. Бывае такое часамі. Ну, можа і будзе трошки, ну, а што тут зробіш. І это, то як бы, ну, кожны вырашае сам, разумееш, кожны. Мне здаецца, што яшчэ важны прыярытэты, якія у данага сям'і прыярытэты, калі проста, там, не знаю, там, на паці сабрацца там з сябрамі яшчэ што-небудзь, і гэты чалавек пастаянна ў гэтым кругу, то яму не будзе цікава такія менавіта, як выхоўваць дзяцей, як трымаць сям'ю у Божым русле. Ну, я б не сказаў бы, што ведаеш, што мы там на рэкалекцыях заўсёды гаворым, як трымаць сям'ю ў Божым русле. Не заўсёды, але ўсё роўна, скажем так, падтрымка ідзе, падпітка там словам Божым. Да. Просто размовай, да. Так. Я памятаю наш таксама досвед, калі... Саша, может, ты раскажаш пра Оптіну пустыню? Не, расскажи ты.
Мы переживали такі час 4,5 уже гады назад. Сашина мама адышла ў вечнасць, а я была цяжарна Тэрэскай і чакала нараджэння. І вось літаральна ад дня смерці мамы да дня нараджэння Тэрэскі было 2 тыдні. Разніца 2 тыдні. Канешне, вельмі бачыла, як Саша перажывае. Мама хварэла і адышла ў вечнасць. І бачыла такое перажыванне. І акурат у гэты час арганізоўваліся гэтыя рэкалекцыі у Оптіну пустыню. Так? І я тада, наадварот, убачыла ў гэтым такі час плён, каб Саша ад такого жыцця вечнага падрыхтаваўся да новага чалавека, да нараджэння нашай дачушкі. Да? І так адпраўляла яго з такімі думкамі на рэкалекцыі. Памятаю, як угаворвала, сапраўды сама ўгаворвала, і гэта будзе карысна, гэта час для цябе. І вельмі ведаю, што любіць менавіта вандроўкі, так? Любіць геаграфію, любіць гісторыю. Это было карысна з усіх бакоў. І сапраўды гэта паездка ўзмацніла і так дапамагла, можа, больш падрыхтавацца, акрыліла яго з новымі сіламі, з новым. І акурат вельмі ўсе хваляваліся таму, што вось дзень, за дня на дзень роды, а 4 дні альбо 5 дзецевы, так? І кожны дзень мы созваниваліся, і я казала, што да, ўсё добра, мы цябе чакаем, мы не народзімся. І вось тата прыехаў дадому, буквально суткі. Праз 2 дні. Праз 2 дні, так. Бачу, ти добре пам'ятаєш. І так, Тэрэска нарадзілася. З раніцы 1 марта, вось вы у канцы февраля, так? Заўсёды гэтыя... У лютым в асноўным гэтыя рэкалекцыі, так? Таксама з зімы да вясны такое акрыленне, больш узмацнення мужчынскае. Ну, Маша, ты мондрая кубета. Так, ну дзякуй. Хто сябе не пахваліць, як сама сябе пахваліць. Ну, слухай. Добра. Хацеў бы таксама яшчэ спытаць, Віктор, ўсё ж такі адчуваеш сябе такім духоўным лідарам, такім Юзафам святым, ну, скажем, святым, як Юзаф святы у сям'і, як ўсё ж такі вядзеш да Бога сям'ю, можа, такое агульнае пытанне. Видишь, ну, Саша, это питання, видиш, узяв і прибив, да? Так. І підсумувати, подытожить нашу таку розмову. Хотелось бы сказать, что я себе там отшиваю, да? Сразу правда. Ну, якби... Ну, так, якби, ну, глядячи на нас, я б не сказав би, що я собі ось так ось відчуваю там щось, як ось святий Юзаф, да? Ну, з моєго пункту гледження, ми так один одному допомагаємо. Ось, і, ну, буває, ну, якби, ці Аня мені, ці я їй, там, ці, наприклад, ось, наприклад, помолитися вечором, да, там, бывае это там Аня там укладае, у нас і Аня укладае Яну спаць, да, ну так у нас атрымалася. І пакуль. Ну, мамуля больш да дзячушкі. І як бы, ну, там засынае, да? І як бы там, ну, там будеш, да, наприклад, там, ну, пошли помолимся, разумееш? Але это не говорить там, що там духовний лідер. Альбо тебе падчас молитви Божу, да, як ти не засинав. Ось, ну, розумієте, якби... Ну, можна я добавлю? Давай, Так, жанчына з боку больш ёй віднее, як праяўляецца лідарства. Сябе хваліць, ну, это не зусім так прыемна. Не то, што прыемна, але так, трошкі саромецца, напэўна, Віця. Цяпер ўжо ідзе такі час, калі да каранавірусу ўсё было добра, людзі з людзьмі кантактавалі, былі пілігрымкі, так? І вось гэта якраз час падрыхтоўкі да пілігрымкі. І вось у Віці нарадзілася ідэя, кажа, мы пачалі шукаць, даведвацца, чи будуць увогуле якія-небудзь пілігрымкі, бо ўжо хочацца. Ўжо дачка даволі дарослая, і можна спакойна ўжо ісці, няма пытанняў. На жаль, даведаліся, што пілігрымак не будзе, але можна так зарганізаваць маленькімі групкамі, там 1-2 сям'і, напрыклад. І вось у Віці нарадзілася такая ідэя, каб
якраз да Маці Божай Буслаўскай, думаю, бы там цяпер бліжэй Мгм. гэты бок арганізаваць вот пілігрымку, ну будзем спрабаваць Планаваць. спрабаваць так. Нас записывайте у пілігримку свою. О, ўжо ёсць, уже можна ісці. Кампанія ёсць. Мы опытные пілігрымы, это аднадзённая сямейная пілігрымка, Так, так. цудоўная магчымасць так усю сям'ёй з малышамі, з бабуляй, нават мы хадзілі Мгм. такую аднадзённую. Як і для сябе Так. такая падпітка, і для дзіцяці, дзіця бачыць, што для бацькоў гэта важна. Так, яшчэ пра ініцыятывы Віціны. Ведаю таксама, што Що вось ты На Віці, слухай. Глава сям'і таму Ну. даруй твоя- сабе на свае плечы. Глядзеш самі. пра каму прыйшла думка стварыць вось гэты партал імшабай і ўвогуле раскажы трохі пра гэты праект. Слухай, давай трохи таки вернемся. Чекай, Так. прям шибай. Ось ми проговорили про ось эту ідею цудовную у Владислава Волоховича, да, тут прийшла мені ідея у голову, що, ну, напевно, люди, якби, нас будуть Так. слухати, да, то, ну, коли реклама невелика, да, Канешне, вовсе. карыстайцеся. Да. Калі кому, ну, зацікавіла, наприклад, Так. да, то Владислав ён стварыў такі добрачынную арганізацыю «Открытое сердце», фонд «Открытое сердце», да. Вось ён сам з Магілёва, ну, можна у гуглі знайсці, да, напісаць туды, ну, як бы мець які контакт, да, Так. ну, просто каб калі такое будуць арганізоўвацца, да, ну, ось, каб мець... Была магчымасць далучыцца. Да, далучыцца. І ведаю, да. што на Католік Бай таксама перыядычна даюць. запрашэнні такія даюць Да, рэкламу. да, Так. да. Сачыць проста за навінамі. Так. Всё. Ну і ўсё ж такі к імшабай. Добра. Ну, ведаеш, першае, гэта было... Я не моя ідэя. Можа, нават майго брата, не? Да, гэта была брата, эта ідэя была брата Ані. Анечка, Да? Калі не памыляю. Ведаеш, просто гісторыя ўжо такая, што ты ўжо сам не памятаеш, каго там ідэя была. Ну, вось... Хто першы? Да, хто там... Ну, да, забралась дакладна. кампанія айцішнікаў. Давайте я начну. Да. Ну, не, там не тое, што... Але просто, да, Віталік прыйшоў, расказаў, нам вельмі это зацікавіла, тому што мы бачым, што гэта наша таксама праблема. Напрыклад, я хочу схадзіць на імшу, да, у колькі гэта імша? Так. Просто пытанне, ось у колькі. І ты пачынаеш шукаць. А дзе шукаць? Залазіш у кантакце, ці звоніш каму-небудзь, разумееш? Хтосьці можа не адказваць. У кантакце можа быць састарэлая інфа. Так. Це больш актуальна для таких вялікіх мястэчак, як Мінск і ўвогуле там Вот у нас такое пачыналася, вось усё з гэтага пачыналася, да? Ось, а як зарабіць так, каб вось гэтая інфа заўсёды, як бы, ну, ты вот зайшоў на якийсь там сайт ці куды-небудзь, глядзіш, окей, ось зараз ось імша, ось у гэтай парафіі у такі час, у другой парафіі у другі час, у трэцяй у іншы. І, ну, і мы разумеем, што мой брат працуе там у адной сферы, ну, у IT, ён там праграміст, да, я там таксама працую, я там, ну, як бы я тесtirую, да, я як бы больш з пункту гледжання прадуктаў гляжу на всю эту гісторыю, да, не толькі як тэсціраванне. І, ну, і мы разумеем, што мы можам таксама знайсці яшчэ як бы і людзей, да, а чаму не? І, ну, і пачалі вось так, мы з Жэняй тады жылі, і, ну, і пачалі это ўсё так думаць, ну, і потым зразумелі, што зрабілі аналіз, таму што гэта было так, ну, можна зведаць зарабіць, да, Так. штосьці зарабіць, заўсёды пытанне такое самае галоўнае, зарабіць гэта не праблема. Праблема вось гэта ўсё падтрымліваць і вось самыя асноўныя высілкі на падтрыманне вось гэтага ўсяго, да, таму І што напаўняць інфармацыю. да, да. І мы зразумелі, што паглядзелі, што ёсць у Польшы там сайт, да, ёсць якіясьці мабільныя прылады аўстрыйскія, там яшчэ там дзе штосьці знайшлі, да. А я памятаю, як мы прыехалі ў Польшу, это было Польша, напэўна, Варшава, і мы скарысталіся вось гэтым сайтам і прыйшлі тады, хацелі прыйсці Так. на імшу. Ехай у Меджугор'е. Да, да, а імшы не было. Так. Да? І як бы і праблема якая? Як бы сайт нібы ёсць, ён там добра індэксіруецца у пашукавіках, да, у гугле там, але ж як бы інфа ж не актуальная. Да? І калі ты пачынаеш карыстацца ім, вось такія вось гісторыі, калі ты плануеш, у цябе там ёсць некалькі гадзін, а ты плануеш, хочаш схадзіць на імшу, але ты не можаш схадзіць на эту імшу, таму што імша ўжо прайшла, напэўна, да?
Ну так собі гісторія. Да? І ми одразу почали думати, що ми повинні зробити таку систему, ось платформу, не платформу, ну, це можна назвати по-розному, да? Але такий процес, да, каб інфармація, яку ми будемо віддавати, да, каб гэта інфармацыя максімальна была актуальная. То есть, калі мы говорим, што, напрыклад, імша ў чырвоным касцёле на 9 у панядзелак, напрыклад, то яна ў панядзелак на 9. Да, там, ці там на 9:02, то яна ў панядзелак на 9:02. Да? Ну, вот, і нам вельмі важна, каб мы будаваць такі давер, да? Каб людзі глядзелі, да, на наш, ну, як бы глядзелі на ту інфармацыю, якую мы аддаем, і што гэта, ну, як бы яны нам давяралі. Да? Калі чалавек давярае, гэта, як ведаеш, як сарафаннае радыё, да? Дзе ты можаш, ну, паглядзець, там ты можаш паглядзець. Да? Вось менавіта не трэба, і мы адразу для сябе вызначыліся, да, што самае важнае, вось гэта тая вось актуальнасць, да? Ну, каб гэта правільна было. Потым другое пытанне пайшло адразу. А як гэта зрабіць? Да? Ну, я, брат, там, некалькі сяброў, да? Ну, окей, мы можем яксьці Мінск як бы пакрыць, званіць па парафіям, там, ну, это все уносіць, удакладняць. Але пачалі думаць, і прыйшло такое разуменне, што нам трэба зрабіць такое штосьці незалежнае, што магло працаваць і без нас. Да? Вось такая наша вось ідэя, што мы штосьці робім, да, арганізуем працэс, і гэта можа спакойна працаваць без нас, таму што як бы просто працэс як бы ён ужо як бы, ну, пайшоў. Так. Да? Такая незалежная сістэма. І мы вырашылі, што ну, трэба шукаць людзей. Да? Ад кожнай парафіі трэба шукаць людзей. І зараз мы разумеем проста, і як бы на пачатку думалі пра святароў, да? Але потым як прыйшло разуменне, што ў святароў і будоўлі, і там шмат. Да, то есть навошта іх яшчэ як бы троху да іх, ну, лезці, да? Трэба, ну, сюды людзей, ну, менавіта парафіян як бы, ну, зваць. Да. Так, і гэта такая, таксама, ведаеце, як бы, ну, праца як бы на добро, праца на карысць, да? Вот хтосьці, да, адказнасць, бярэ намаганне. Менавіта чалавек, ён ужо будзе адказны, што ён даў гэтую інфармацыю, і ён адказны за яе, да? Гэта як бы і адказнасць з аднаго боку, а з другога боку і як бы і сам чалавек, ён як бы ўжо робіць штосьці на карысць, ну, вось, не знаю, каталіцкага касцёла, я можа так сказаць. Ну, цудоўна, так і ёсць. Каталіцкага касцёла. Ну, як бы, ну, і трошки для касцёла штосьці робіць, да, і, ну, і для сябе, што бярэ адказнасць, да. То есть, як бы, з усіх бакоў гэта він-він гісторыя, да. І вось мы знайшлі амаль з усіх парафій Мінска, мы знайшлі такіх людзей, да. Гэта проста цудоўныя людзі. Я сапраўды, я не просто так говорю, да, тому что бывае такое, што яны як бы так абнаўляюць, пішуць, да. У нас просто такі працэс зараз, што менавіта я адказны того, каб это все расклад аднаўляць, а яны просто даюць інфармацыю. І вось гэта атрымліваецца зараз, што это все як бы на мне ляжыць, да. Яны даюць мне, а я павінен это все як бы змяніць, да. А зразумела, што як бы, ну, это можа так працаваць, да. Але гэта не добра, таму калі я захварэю, напрыклад, ці я паеду там за мяжу, да, і там не буду як бы, ну, не на сувязі, да, ну, гэта ўжо праблема, да. Што не павінна сістэма як бы зацыклівацца на адным чалавеку, да, кожны павінен, ну, сам, ну, гэта рабіць, да. Вось, і зараз мы ўжо амаль, ну, вось, ужо, вось, хутка будзе, ўжо падрыхтавалі такую панель для адміністратара, да, такую адмінку, і мы плануем рабіць сустрэчу з нашымі валанцёрамі, хочам ім паказаць, як з гэтым працаваць. Яны ўжо бачылі, то есть мы ўжо ім паказвалі проста малюнкі, а ўжо зараз будзем паказваць, як гэта працуе. Да, як гэтым карыстацца, да, што вы можете дадаць імшы, вы можете змяніць імшы, вы можете выдаліць імшы па розных там правілах, да? Так.
І ну, якби, і ось ми хочемо зробити так, щоб самі волонтери, вони ось менавіта вже вміли адказнасць, што я не то, што я даю інфу, а ось ти змяніў, Віктор, ти не змяніў, я якби даў інфу. А ўжо зараз так. Ты даеш інфармацыю, і ты за эту інфармацыю адказны ўжо. Да? То есть уже трохі... І ведаеш, і атрымліваецца, што мы як бы так ідзем маленечкімі крокамі, да? Конечно, нам, видишь, уже там пишут, там, а давайте там у Бараўляны, у Гродна, там, у Віцебск клічаць, разумееш? Але мы разумеем, што на цяперашнім этапе мы не зможам ось гэта так хутка маштабіраваць, таму што мы працуем ноччу у асноўным, да? Ну, таму што як бы то ўсе валанцёры, да? Так. І як бы, каб гэта маштабіраваць, нам трэба, каб усе нашыя працэсы былі, скажем так, ну, так зробленыя, што ось тая актуальнасць, да чаго мы як бы паказваем, да? Мэта, да? Каб яна як бы не страцілася, да? Каб не было многа ўсяго, але па факту там глядзіш, ну, то есть прыязджаеш, а імшы няма. І вось, напэўна, ось недавно, напрыклад, быў... І, конечно, я не магу сказаць, што уся тая інфа, якая зараз на нашым сайце, яна дакладная, да? Ось вельмі цікавая была гісторыя. 2-3 тыдні назад піша жанчына, приехала я на Серабранку, да, а імша прайшла. Я думаю, ёлкі-палкі, да, ну, як бы, ну, мне сапраўды мне стала, ну, жанчына нам поверила, да, разумееш, чалавек поверыў і зрабіў якоесьці дзеянне, і яна прыязджае, а тут аблом, да, і як бы я это написал, и что поглядел, оказалось, что волонтер Серабранки, он все правильно сказал, да? Так. Ах, это я не зауважил, я там замест 8 поставил 9, ну, я не памятаю, что это такое, да, просто лишбой помылился, разумеется, да, але помылился тому, что, ну, много парафий, да, тому что ты один и много парафий, да. Вось. І ось такі ось розныя моманты, скажем так, іх рамантаваць, да, не дапушчаць у дальнейшым, да, вось мы і хочам, ну, вось, ну, скажем так, мяняць працэс, да. Зразумела. Так, дзякуй за такі грунтоўны такі адказ. рэклама. Ведаеце, каб Ну да, трохі реклама. падагульніць яшчэ нашу такую сустрэчу, Анечка, хочу у тебе запытацца. Вось на твою думку, што такое хрысціянская сям'я? Сям'я, якая глядзіш на яе і бачыш якусь, не знаю, радасць, бачыш, што адзін аднаго любяць, дзе ёсць, адчуваецца і ў дзецях, і ў бацькоў міласэрнасць, альбо, як так сказаць, калі бачаць патрэбы іншых людзей і могуць адрэагаваць па сваім магчымасцям. Так, можа, Віця, штосьці на Ну твою да, думку? я б сказав би, сім'я, у якої стільки много думок у голові було. Штосьці вось Да. тэзісна Тезісно, відаєш, падагульніць. напевно, сім'я, яка усприймає свої різні проблеми і різні свої досягнення, да, різні радість, скажімо так, праз призму такого удячності Богу, да. Ось, ну, якби щось отрималося, да, то есть, ну, пан Бог благословив, Так. да. Щось не отрималося, може і не треба, каб не отрималося, може пан Богу так треба, каб гэта не атрымлівалася, да. Ну, йому лепей, якби бачно, да. Ось. Мне яшчэ такое слово таксама прыйшло на думку адкрытасць. Адкрытасць як на Божае дзяланне, якісь Божыя планы, таксама і адкрытасць на іншых людзей. Так, дзякуй. Дзякуй вялікі. Дзякуй, што сёння з намі дзяліліся сваім вопытам свайго хрысціянскага жыцця. Ну что, уже все, да? Так, дзякуй за сустрэчу. До зустрічі. З Богам. Дзякуем. Дзякуй таксама. Да пабачэння. До побачення.
Сям'я Богом моцная.